Шановні слухачі, вітаємо вас на хвалі каналу «Культура» у програмі «Дыялогі пра культуру». З вами гукарэжысёр Ларыса Мараева, вядучы Владимир Трапянок. Галоўнае ВНУ Украіны, гэта Беларускі дзяржаўны універсітэт, святкуе стагоддзя. Пад знакам юбілею ладзім мы сённяшнія нашыя дыялогі пра культуру, і ў студыі на прамым эфіры калега, можна смела выкарыстоўваць такое вызначэнне, загадчык кафедры тэлебачання і радыёвяшчання факультэта журналістыкі БДУ, кандыдат філалагічных навук, дацэнт Алеся Кузьмінова. Алеся Юрьевна, вітаю вас. Добрый дзень, Владимир. Добрый дзень, паважаныя слухачы. Рада ўсіх вітаць. Мы сёння, шановныя, пагаворым пра сучаснае развіццё СМІ, пра ўзаемаўплывы аўдыяльных і аўдыявізуальных сродкаў, пра сінтэз жанраў, пра шляхі пашырэння ўплыву электронных СМІ, но таксама пра цікавыя акцыі пад знакам 20-годдзя канала «Культура». Таму, спадзяюся, мы вас зараз заінтрыгавалі. Калі ласка, заставайцеся з намі і далучайцеся да размовы. Дарэчы, калі у вас ёсць жаданне і магчымасць, то, калі ласка, вы можете нашу размову пераслухаць яшчэ і ў вячэрнім эфіры ў 18:30. Но пакуль мы пераходзім акурат да нашай сённяшняй гаворкі, і я хачу, Алеся Юрьевна, пачаць яе менавіта з гісторыі кафедры і, можа быць, так скажам, досыць шырока, досыць глыбока, тым не менш у кантэксце гісторыі ўсяго універсітэта, якому, нагадваю, сёлета ўжо 100 гадоў, ну і ў кантэксце таксама журфака БДУ. Безумоўна, наша кафедра, яна з'яўляецца часткай гісторыі БДУ. Нам 55 гадоў будзе ў наступным годзе, таму у нас ёсць уласны юбілей. Атрымліваецца, што 100 гадоў БДУ, нам 55, большую частку гісторыі БДУ мы ў яго кантэксце развіваемся. Мы з'яўляемся адной са старэйшых кафедр журфака, і атрымліваецца, што з самага моманту з'яўлення мы вельмі цесна супрацоўнічаем са сродкамі масавай інфармацыі. Мы з'яўляемся па факту на сёння амаль што адзінай установай, якая змяшае гэтую спецыяльнасць журналістыка аўдыявізуальная. Яшчэ рыхтуюць у Гродзенскім універсітэце, аднак такіх магчымасцяў не было ніколі, і на сёння такіх магчымасцяў, як у нас, няма ні ў водным БДУ. З гэтай прычыны я думаю, што наша роля, яна вельмі значная, як і ў прынцыпе ў развіцці медыа краіны, так і у тэндэнцыях асноўных, на якія кіруецца Беларускі дзяржаўны універсітэт. І перш за ўсё гэта практыка-арыентаванае навучанне. Спецыяльнасць такая, як журналістыка, таксама існуе, у прыватнасці існавала некалькі гадоў таму у педагагічным універсітэце імя Максіма Танка, так? Узгадалі вы яшчэ і Гродзенскі універсітэт. Як можа быць нейкім чынам наладжана супрацоўніцтва, ці вы ўсё-ткі арыентуецеся больш на непасрэдны кантакт з працадаўцамі? Ну, па-першае, не зусім такая. Я мела на ўвазе менавіта журналістыка тэлерадыё. Так. Таму што, так, журналістыка яна ёсць, і мы імкнемся ўзаемадзейнічаць, безумоўна, там больш, што мы ствараем тыпавыя планы, на якія арыентуецца ўся краіна. І нават у гэтым годзе быў створаны вялікі план, які задае асноўныя трэнды навучання. Аднак у гэты ж час мы асобная структура абсалютна, мы вельмі дынамічныя, мы можам змяняць у залежнасці ад таго, што хоча ад нас працадаўца менавіта сёння, менавіта ў гэты момант свой план. Таму той план, на які арыентуецца ўся краіна, у нашым варыянце ён заўжды унікальны, ён заўжды эксклюзіўны і максімальна адаптыўны да таго, што адбываецца сёння ў СМІ. Больш за тое, сапраўды, вось гэтыя змены, якія мы зараз перажываем, калі традыцыйныя, скажам так, фарматы вяшчання крыху адыходзяць, і на дапамогу, магчыма, ў нейкім сэнсе, разам з тым і на развіццё сучасных аўдыявізуальных сродкаў аказваюць і іншыя аўдыявізуальныя сродкі. Пра гэта мы крыху пазней пагутарым. Я хачу зноў жа яшчэ крыху спыніцца на гісторыі менавіта гэтай кафедры, так? І ведаю, што вам ёсць кім ганарыцца, таму што, напэўна, у кожным СМІ аўдыявізуальным працуюць вашыя выпускнікі. І больш за тое, напэўна, сёння, асабліва вось пад знакам стагоддзя БДУ, можна было б узгадаць хаця б некаторых выкладчыкаў, якія таксама гонар вашай кафедры. Так, безумоўна, хочацца ўзгадаць і выпускнікоў, і выкладчыкаў, аднак тут вельмі складана, таму што можна аднаго назваць, іншага не назавеш, ён пакрыўдзіцца. Вось, справа ў тым, што сапраўды уключаеш тэлебачанне, уключаеш тэлевізор. Вось, напрыклад, працуе Крысціна Камыш, моя дыпломніца. Вось, іншы канал, раніца, Ніна Мажэйка, таксама выпускніца нашай кафедры. Безумоўна, варта гаварыць пра вядомыя імёны, такія як, напрыклад, Алена Спірыдовіч,
Безумоўна, мы ганарымся, калі у нас адбываюцца такія таленты, такія людзі, на якія потым будзе раўняцца ўся краіна. Таму на ўсіх каналах часам называюць нават лічбу да 90%, але я думаю, гэта так трохі занадта вялікая, але на кожным канале вельмі шмат нашых выпускнікоў, і мы, безумоўна, гэтым ганарымся. Таму што ўжо падчас навучання большасць студэнтаў, якія сапраўды зацікаўлены, яны супрацоўнічаюць са сродкамі масавай інфармацыі і яны знаходзяць працу. А што датычыцца нашых выкладчыкаў, тут увогуле цікавая сітуацыя, таму што у нас няма ніводнага выкладчыка, які б не працаваў у сродках масавай інфармацыі, або ён мае вопыт на сёння і проста перайшоў са сродкаў масавай інфармацыі да нас, або ён па сёння сумяшчае. У нас 13 штатных супрацоўнікаў, сярод якіх, вось, напрыклад, вельмі вядомы чалавек Святлана Бароўская, Владзімір Субат, безумоўна, і вядомы прафесар Булацкі Вячаслаў Рыгоравіч, які вельмі цесна звязаны з гісторыяй факультэта і гісторыяй універсітэта таксама. Ніна Ціхаўна Фральцова, прафесар. І таксама другая палова нашых выкладчыкаў гэта супрацоўнікі менавіта сродкаў масавай інфармацыі і у тым ліку кіраўнікі з большасці белтэлерадыёкампаній. Я не думаю, што ёсць дзе-небудзь такая кафедра, дзе працуе 5 кіраўнікоў сродкаў масавай інфармацыі, прычым гэтыя людзі прыходзяць менавіта ў аўдыторыю, студэнты непасрэдна ўзаемадзейнічаюць з працадаўцамі і могуць атрымаць працу, калі яны пакажуць сябе, праявяць падчас заняткаў. Вы, дарэчы, малады кіраўнік кафедры, вы ўжо 2,5 гады загадваеце так гэтай сапраўды такой, скажам, слыннай кафедры, якая мае багатую гісторыю, і тым не менш вы таксама мелі вопыт працы і на радыё, і на тэлебачанні. Узгадайце, калі ласка, гэтыя моманты. Так, безумоўна, некалі на тэлебачанне мяне прывёў бацька, які працаваў гукарэжысёрам на адным з праектаў тэлеканала АНТ. Таму пачыналася спачатку з тэлебачання, спачатку ў якасці дапаможнага персанала на вялікіх шоу, такіх як «Адзін супраць усіх», «Давай жэнімся», беларуская версія. А потым я ўжо паступіла на журфак і паралельна пачала з забаўляльнага вяшчання. Быў такі канал, як «Первый музыкальны». Некалі. А потым я пайшла ў агенцтва тэленавінаў у аддзел культуры, нейкі час прапрацавала там, і надалей мяне перацягнулі на радыё. Напэўна, самы доўгі перыяд я была на радыёстанцыі «Беларусь», працавала і карэспандэнтам, і эфіры вяла, таму гэта быў вельмі добры перыяд. Я была упэўнена, што так надалей і будзе. Вось, і я па сёння лічу, што я здольная працаваць у практыцы, вось, імкнуся неяк не губляць свае навыкі. Вось, але паралельна мяне тады, у мяне быў вопыт, я ездзіла за мяжу навучацца, мне прапанавалі вельмі цудоўны праект, скажем так, навучанне па абмене ў межах супрацоўніцтва. У БДУ вельмі шмат кантрактаў з іншымі універсітэтамі, і гэта таксама вялікі плюс нашага універсітэта, нашай установы, што мы можам набірацца вопыту адусюль. І вось, калі я вярнулася, я была ў нейкім сэнсе унікальным спецыялістам, і мне адразу прапанавалі замяніць на той момант патрэбны быў супрацоўнік, вось, паспрабаваць сябе ў якасці выкладчыка, і я так адразу і засталася працаваць на кафедры. І надалей вельмі хутка развівалася, паступіла паралельна ў магістратуру, потым у аспірантуру. Пра тэлебачанне і радыё ніколі не забывала, я вельмі актыўна захапілася напісаннем прац пра тэлебачанне. Спачатку, як па сваім вопыце, гэта было і забаўляльнае вяшчанне, вельмі здзівіла людзей, што ў мяне выйшла ў 14-м годзе кніжка, што здавалася зусім нерэальна, з улікам таго, што я была даволі маладой выкладчыцай. Вось, але было што расказаць, скажам так. Потым асэнсаванне перайшло ў больш сур'ёзныя тэмы, як у прынцыпе рэалізацыі інфармацыйнай палітыкі ў эфіры. Вось, ну і вы так і стварылі працягваю. цэлую серыю, дарэчы, навуковых даследаванняў, і за цыкл работ па тэорыі і практыцы тэлевізійнай журналістыкі ў кантэксце рэалізацыі дзяржаўнай інфармацыйнай палітыкі літаральна на гэтым тыдні вы удастоены
перамогі, вы ўдастоены дыплома, вы сталі лаўрэатам прэміі імя Владзіміра Пічэты за 2021 год у намінацыі «Конкурс маладых вучоных». Гэта кандыдаты навук ва ўзросце да 35 гадоў. Канал «Культура» вас віншуе, і мы жадаем вам новых перамог, мы жадаем вам новых здзяйсненняў, ну і новых цікавых адкрыццяў. Дарэчы, пра вось гэтыя адкрыцці зараз якраз і хачу перайсці да гаворкі, таму што вось тыя працэсы, пра якія мы ўжо ўзгадвалі, і ў прыватнасці з'яўлення інтэрнэту вельмі моцна паўплывала на сучасны стан развіцця і радыё, і тэлебачання. Давайте якраз на гэту тэму мы з вами крыху і паразважаем. Як адбываецца адаптацыя працэса навучання да вось гэтых змен у медыяпрасторы? Так, дзякуй вялікі за віншаванне. У маіх працах вельмі шмат прысвечана артыкулаў і дапаможнікаў, якія закранаюць менавіта гэту тэму, менавіта адаптацыі. Калі гаварыць пра навучанне, першае, гэта тое, пра што я ўжо казала, мы вельмі аператыўна адаптуем навучальныя праграмы, нашы планы, мы ўключаем новыя дысцыпліны. Першае, што мы павінны змяняць, гэта змест таго, што мы даносім да студэнту. І таму з'яўляюцца як такія цікавыя дысцыпліны, як відэаблогінг, напрыклад, падкастынг. Вельмі важнымі становяцца дысцыпліны кшталту верыфікацыі інфармацыі. Вось літаральна зараз мы, у прынцыпе, канцэпцыю навучання журналістаў змянілі, і ў новым плане верыфікацыя інфармацыі, яна ідзе як асобная дысцыпліна, і яна выкладаецца ва ўсіх спецыяльнасцях. Што датычыцца старэйшых курсаў, тут мы просто пашыраем змест дысцыплін, якія ёсць, і, безумоўна, вельмі важным лічу таксама тлумачыць студэнтам, як працаваць з сацыяльнымі сеткамі, што такое алгарытмы, як не патрапіць у эхакамеру, развіваць іх медыапісьменнасць, крытычнае мысленне, таму што інфармацыя ў інтэрнэце зусім розная. І да таго ж кантэнт ён не можа трапляць у інтэрнэт у тым выглядзе, у якім ён транслюецца ў лінейным эфіры. Яго трэба змяняць, яго трэба карэкціраваць, дзесьці ствараць дадатковы кантэнт, і гэта вельмі важна асэнсоўваць. Таму першае, што мы змяняем, гэта, канешне, змест. Па-другое, сам інтэрнэт, ён змяніў працэс навучання, і асабліва гэта было заўважна падчас пандэміі, калі мы былі вымушаны прыйсці ў інтэрнэт. Гэта і працягваецца, дарэчы, яшчэ зараз. Можа быць, у меншай ступені, таму што ўсё ж такі мы зараз сумяшаем. Практыка паказвае, што вельмі важна размаўляць са студэнтамі ў рэальнай прасторы, тым больш па нашай спецыяльнасці, калі трэба прыводзіць іх у студыі, трэба прыводзіць іх, дарэчы, да вас, на радыёстанцыі тэлеканала. Дзякуй Богу, мы заўжды гэта робім, наша супрацоўніцтва гэта дазваляе рабіць, таму што ў нашай прафесіі без таго, што ты робіш на практыцы, практычна невозможна чамусьці навучыцца. Аднак, тым не менш, у нас ёсць выдатны партал, ён працуе ў межах усяго БДУ, але, напэўна, факультэт журналістыкі ў гэтым плане развіўся найбольш удала. У нас ёсць і вучэбныя відэа, і розныя курсы з вялікай колькасцю матэрыяла. Таму мы пачалі гэта яшчэ да пандэміі ў 2018 годзе, і частка заняткаў, частка заданняў студэнты выконваюць частку заданняў на партале, але асноўны акцэнт у нас ідзе ўсё ж такі на аўдыторыю і на СМІ. Алеся Юрыўна, я думаю, што я не памылюся, калі скажу, што часам нават студэнты вам падказваюць, як можна карэкціраваць гэтыя праграмы навучання, таму што маладыя людзі звычайна такія досыць прагрэсіўныя, і яны адчуваюць вось тыя, так скажам, тренды ў той жа візуальнай, віртуальнай, дакладней прасторы. Калі мы гэта зараз упусцім, то мы можам страціць і пэўную частку аўдыторыі, умоўна кажучы. І тое самае, мне здаецца, ў працэсе навучання. Калі малады чалавек нейкім такім сваім вось гэтым крэатыўным адчуваннем разумее, што трэба акцэнт зрабіць на той ці іншы момант, менавіта ў прасторы інтэрнэту таго ж самага, то такім чынам адбываецца яшчэ і ўзаемадзеянне з выкладчыкамі, так і нейкія ідуць падказкі з боку студэнцтва. Маю рацыю. Безумоўна, гэта бясконцы дыялог. Па-першае, ёсць такія сферы, дзе студэнты першапачаткова, яны больш здольныя, чым мы, проста ў сувязі са сваім развіццём, таму што ў іх кліпавае мысленне, і ім прасцей зразумець той ж самы TikTok, напрыклад. Тут, акрамя іншага, мы праводзім розныя апытанні, што ім цікава.
яны маюць магчымасць выбіраць факультатывы на наступны год, таму тут узаемадзеянне ёсць пастаянна. Але пры гэтым мы павінны разумець, што студэнт сёння трохі іншы, ён вельмі моцна арыентаваны на забаўляльнасць навучання, і ён не заўжды асэнсоўвае некаторыя моманты, таму што свядомасць яшчэ не склалася, і некаторыя рэчы трэба даваць так ці інакш. Студэнт сёння яшчэ не разумее, наколькі гэта важна, але потым, калі ён прыйдзе працаваць у рэдакцыю, ён зразумее, чаму мы гэтаму вучылі і будзе выкарыстоўваць. Тут якраз такі вельмі важна, выбачайце, можа крыху пераб'ю, але вось гэты працэнт, так скажам, і забаўляльнасці ў навучальным працэсе, так і працэнт сур'ёзу, таму што не ўсе рэдакцыі арыентаваныя, так скажам, на забаву аўдыторыі. Тут вельмі важна гэта ўлічыць, каб сапраўды студэнт разумеў, дарэчы, важнасць прафесіі, каб гэтая прафесія не згубіла сваю сутнасць. Безумоўна. Гэта, дарэчы, адна з маіх любімых тэм для размовы, таму што з аднаго боку сёння ідзе пераасэнсаванне зместу забаўляльнага кантэнту, таму што проста традыцыйна забаўляльны кантэнт звязвалі з масавай культурай, і таму ёсць яшчэ вельмі шмат практыкаў і тэарэтыкаў, якія лічаць, што калі мы робім забаўляльны кантэнт, гэта больш для камерцыі, для рэкламы, для рэйтынгу, але насамрэч у забаўляльным кантэнце ёсць вельмі вялікі патэнцыял менавіта пераконваць, актуалізаваць розную тэматыку, але гэта трэба ўмець рабіць. Вось, і гэтаму трэба вучыць, якім чынам скласці сцэнарый, каб нейкая тэма больш была аб'ёмная, каб вось тая самая інфармацыйная палітыка, у яе ёсць пэўныя прыярытэты, дзяржава падказвае нам, што нам трэба, скажем так, прапагандаваць, прапаноўваць, вось, але гэта можна рабіць не напрамую, проста кажучы, што вось гэта важна, рабі гэта, а можна падаваць гэта ў той прыдатнай візуальнай форме, якую разумее глядач ці слухач, калі мы гаворым пра канвергентную рэдакцыю, вось, і гэта можна рабіць акуратна і так, што гэта будзе прыносіць задавальненне, вось, і гэтыя працэсы вельмі важна разумець. Але тут яшчэ якая гаворка, да, што прафесію вельмі важна не згубіць, калі вельмі шмат грамадзянскіх так званых журналістаў сёння. І тут устае пытанне, а калі чалавека ў прынцыпе можна называць журналістам? У кожнага з нас ёсць смартфон, і кожны з нас можа удзельнічаць сёння ў працэсе стварэння і распаўсюджвання матэрыялу. І ў прынцыпе гэта добрая тэндэнцыя, што мы можам выкарыстоўваць так званы краудсорсінг, падключэнне людзей да вытворчасці. Аднак, калі чалавек проста распаўсюджвае пэўную навіну, гэта нельга параўнаць з той працай, якую стварае журналіст у рэдакцыі тэлебачання ці радыё, калі інфармацыя правяраецца вельмі шмат разоў, калі мы нясём адказнасць за тое, што мы кажам гледачу, таму што вельмі проста грамадзянскі журналіст потым проста знікне, і ён не будзе несці ніякай адказнасці за тыя словы, за тыя наступствы, за тое, чым скончыцца данясенне той ці іншай інфармацыі. І вось гэта таксама трэба даносіць студэнтам. Вось. І апошняе, што тут скажу, што яшчэ наконт забаўляльнасці у іншым ключы, забаўляльнасць пры навучальным працэсе. Ці мы павінны быць такімі сур'ёзнымі выкладчыкамі, якія даносяць інфармацыю, ці мы павінны забаўляць. Пастаянна выкладчыкі спрачаюцца на гэты конт, што мы не цыркавыя артысты, мы ў вышэйшай навучальнай установе. Мы прытрымліваемся пэўнай субардынацыі таксама, безумоўна. Што вельмі важна. Так. Аднак гэта вялікая праблема ў тым плане, што студэнты ўжо іншыя. Студэнты — гэта цыфравое пакаленне, яны ўжо па-іншаму ўспрымаюць і нас, выкладчыкаў, і установу, і яны па-іншаму контент ужываюць, і з гэтай прычыны мы проста не можам выкідваць некаторыя забаўляльныя рэчы, мы павінны падлажвацца пад тэндэнцыі. Таму баланс недзе павінен быць пасярэдзіне. Дарэчы, наконт тэндэнцыі сучаснага навучальнага працэсу ва ўкраінскай ВНУ адной з нядаўна адкрылі факультэт тик-тока. Да, я чула про гэта. Тут можна таксама прысвяціць асобную праграму, тым не менш, дарэчы, калі працягваць акурат гаворку пра забаўляльны контент, як вы думаеце, вось тая традыцыйная схема, якая існавала калісьці, функцыі СМІ, традыцыйнага, так скажам, СМІ, найперш гэта інфармацыя, потым асвета, а потым забава, на сённяшні момант гэтыя функцыі не змяніліся хаця б месцамі, як вы лічыце? Па-першае, функцыі значна больш у кожнага віда праграм. На сёння проста у нас ідзе паўсюль сінтэз, і сінтэз жанраў, і сінтэз функцый. Таму можна сказаць, што
Напэўна, парадак будзе прыкладна такі ж самы, адзінае проста жанраў будзе трохі больш забаўляльных, таму што гэта тренд, адзін з трендаў, што у нас большасць жанраў сёння або інфармацыйныя, або забаўляльныя. І калі мы аналізуем аўдыторыю, яна хутчэй за ўсё менавіта такія жанры і выбірае. Аднак мы разумеем з вами, што абсалютна не ўся інфармацыя ўкладаецца ў гэтыя два тыпы жанраў. Таму мы з вами ствараем усе жанры, усіх груп, і да таго ж мы ўкладаем у, скажем так, у нетрадыцыйны кантэнт, у той жа забаўляльны, ён жа, яго функцыя забаўляльная, яна як бы так самая відавочная, але праблема менавіта ў тым, каб закласці туды і адукацыйную функцыю, і інфармацыйную, таму што мы зараз арыентуемся на інфатэймент, на інфармаванне праз забаўленне, на адукацыю праз забаўленне, на аб'яднанне праз забаўляльны кантэнт, таму што розныя сацыяльныя праблемы можна дэманстраваць праз людзей, праз гісторыі, а гэтыя гісторыі, яны выглядаюць добра там, дзе ёсць добрая драматургія. І калі мы ствараем інфармацыйныя праграмы, там з драматургіяй усё даволі проста, бо мы пляшам ад першапачатковай функцыі. А калі мы гаворым пра аналітыку, яе вербальнасць, шмат слоў, гэта частку аўдыторыю адцягвае. Вось. А менавіта патэнцыял забаўляльнага кантэнту вельмі вялікі, таму што тут у нас ідзе як сама гісторыя героя, можна дадатковыя сюжэтныя лініі дадаваць, паказваць, што праз такія дзеянні ідзе правільны вынік, праз іншыя дзеянні вынік атрымліваецца зусім іншы. З гэтай прычыны сёння мы маем сітуацыю, калі мы павінны вельмі так крытычна ставіцца да ролі той ці іншай функцыі, таму што сёння амаль увесь кантэнт шматфункцыянальны. Нельга гаварыць пра тое, што канкрэтны жанр, канкрэтная функцыя. Не, толькі разам. Больш за то, я б хацеў бы зараз зрабіць акцэнт у межах нашых дыялогаў пра культуру менавіта на культуралагічны, так скажам, на мастацкі кантэнт, на прысутнасць яго, так, на месца гэтага кантэнту ў нашым сённяшнім радыё і тэлеэфіры. Ну, зразумелая справа, што пачатак 21 стагоддзя гэта з'яўленне спецыялізаваных каналаў, так, і ў прыватнасці ў 2002 годзе з'явіўся радыёканал «Культура», у 2013 у нашай тэлевізійнай прасторы з'явіўся тэлеканал «Беларусь-3», і вось менавіта гэтыя два дзяржаўныя каналы выконваюць функцыю акурат інфармавання інфармацыйнай палітыкі дзяржавы, датычнай да культуры і да мастацтва. Калі браць, напрыклад, функцыянаванне і дзейнасці іншых тэлеканалаў і радыёканалаў, то адразу ўзнікае такая праблема, якую яшчэ ў канцы 80-х гадоў мінулага стагоддзя акрэслілі як праблема экалогіі эфіру. Як вы лічыце, сапраўды яна наколькі зараз актуальная і, можа быць, трэба на яе звярнуць яшчэ большую ўвагу з боку тых жа тэле- і радыёканалаў, пра якія я зараз не казаў, але ўскосна меў іх на ўвазе? Так, безумоўна, праблема вельмі актуальная. У любым выпадку тэлебачанне і радыёвяшанне. Яно з аднаго боку, канешне, мае ўсе рэсурсы для прэзентацыі той ці іншай культуры, аднак у гэты ж час яно само па сабе з'яўляецца, скажам так, люстэркам культуры. Па тых праграмах, якія яно дэманструе, можна зрабіць пэўныя высновы наконт людзей, наконт іх нацыянальнай спадчыны. І з гэтай прычыны гэта вельмі цудоўна, што ў нас ёсць асобныя каналы, але трэба разумець, што гэта вось з той прычыны, што людзі выбіраюць, яны проста за сваёй спецыфікі ўспрыняцця, яны часцей выбіраюць або навіны, або забаўленне. Вось, і з гэтай прычыны, калі мы робім асобныя каналы, ёсць некаторая верагоднасць, што вельмі шмат аўдыторыі проста не заўважыць вельмі добры кантэнт, вельмі добрыя праграмы. І з гэтай прычыны, з аднаго боку, пра тое, што мы ўжо казалі, што трэба прыходзіць на новыя платформы і там нейкім чынам расказваць, што у нас ёсць, з іншага боку. А з іншага боку мы не можам проста без падобных праграм і на іншых каналах, дзе за кошт інструментаў праграмавання людзі будуць пераходзіць, напрыклад, з забаўляльнай праграмы, якая ўжо, як я казала, можа уключаць у сабе пэўныя элементы. Яны будуць заставацца глядзець наступную праграму, якая будзе несці
несці ў сабе гэты культурны складнік. Ну і тут, да, яшчэ справа ў тым, наколькі увесь эфір, сапраўды, на што ж мы арыентуемся перш за ўсё? На рэйтынгі, на тое, каб больш людзей нас паглядзела, або мы хочам паказаць нейкія якасныя праграмы, можа, у іх будзе трохі меншая аўдыторыя, аднак да яе мы данясем усе тыя ідэі і тыя каштоўнасці, якія мы хацелі б. Вось тут таксама зноў жа такі пытанне пра баланс. Баланс, так, доля і адказнасць, тым не менш, у тым ліку і вашай кафедры, як бы гэта не гучала дзіўна, але таксама трэба выхоўваць у студэнтаў пачуццё і густу, і адказнасці за той кантэнт, які яны пасля будуць і ствараць, і трансліраваць. Так што у вас вельмі важная задача, вельмі адказная задача. Тым не менш, не будзем мы так песімістычна нашу гаворку завяршаць, у нас не так шмат часу засталося да канца праграмы. Мы ў пачатку гаварылі нашай сустрэчы, што будзем анансаваць падзею пад знакам 20годдзя яшчэ і канала «Культура», і ў гэтыя дні мы пачынаем сумесную падрыхтоўку да сумеснай акцыі у лютым на базе факультэта журналістыкі Белдзяржуніверсітэта, на базе вашай кафедры тэлебачання і радыёвяшчання адбудзецца рэспубліканскі круглы стол пад знакам 20годдзя канала «Культура». Акрэсліце, калі ласка, вось тыя моманты, так, вось тыя тэмы, праблемнае поле, якое, магчыма, хтосьці з нашых слухачоў зараз пачуе, захоча таксама далучыцца, і, можа быць, нават напіша нейкі ці даклад, ці нейкі там матэрыял, і, дарэчы, ці мае права звычайны чалавек, звычайны слухач стаць удзельнікам такога круглага стола. Так, безумоўна, у нас вельмі шырокія чаканні наконт таго, хто будзе ўдзельнічаць у нашым мерапрыемстве. Мы збіраем матэрыялы да 17 снежня, каб паспець падрыхтаваць зборнік. У нас у зборніку будзе дзве часткі. Адна будзе для навукоўцаў, для тых, хто займаецца вывучэннем. Па-першае, уласна працы канала «Культура», але мы будзем прымаць даклады і на розныя тэмы, якія звязаны менавіта, у прынцыпе, з развіццём сучасных аўдыёвізуальных сродкаў масавай інфармацыі, асабліва з асвятленнем культурнай тэматыкі, маральнымі аспектамі вяшчання, таксама развіццё інтэрнэт-прасторы і аўдыёвізуальнага кантэнта там, таму што гэта таксама сёння тренд, і падкасты, і таксама прасоўванне кантэнту, гэта важна. Але ў гэты ж час у нас будзе другая частка, дзе мы будзем размяшчаць і інтэрв'ю з супрацоўнікамі канала «Культура», і ўспаміны, і там было б вельмі добра убачыць некаторыя лісты чытачоў, слухачоў, вось тыя людзі, да якіх радыёкультура унесла вельмі значны ўклад, таму што сёння радыё — гэта не толькі сродак масавай інфармацыі, гэта наш госць, гэта наш сябар, які кожны дзень уваходзіць у наш дом. Гэта такі вельмі спецыфічны сродак масавай інфармацыі, і я спадзяюся, што многія людзі, яны захочуць падзяліцца сваімі думкамі як пра радыёкультура, так і пра радыёвяшчанне сёння і яго перспектывы ўвогуле. Таму мы плануем сам круглы стол на 17-18 лютага. Будзе не толькі круглы стол, будзе яшчэ і выстава, якая будзе праведзена ў медыятэцы факультэта журналістыкі. Таксама, верагодна, будуць майстар-класы. Больш дакладная праграма будзе апублікавана пазней. Пакуль што яшчэ з інфармацыяй можна будзе азнаёміцца на сайце факультэта журналістыкі, у раздзеле «Навука» і таксама на галоўнай старонцы. Вось, я думаю, што на сайце канала «Культура» таксама будзе гэта інфармацыя, таму, шаноўныя, калі ласка, сачыце, і сапраўды, калі з'явіцца ў вас жаданне паўдзельнічаць у гэтым круглым стале, які мае назву «Сучасная беларуская аўдыёкультура ва ўмовах цывілізацыйных выклікаў», і ў гэтай назве, ў прынцыпе, і, так скажам, змешчана праблемнае поле гэтага рэспубліканскага круглага стала, таму, калі ласка, далучайцеся. Ну і уся інфармацыя, вось той зборнік, я так думаю, з'явіцца яшчэ і ў электронным варыянце, і пазнаёміцца з матэрыяламі, у тым ліку і навукоўцаў, і практыкаў, і ўдзельнікаў гэтай падзеі можна будзе крыху пазней. Ну што ж, на жаль, эфірны час наш заканчваецца. Так хутка і імгненна ён проста пранёсся, таму, Алеся Юр'евна, шчыра дзякую за ўдзел у нашай гаворцы. Мы, можа быць, так крыху ускосна закранулі толькі некаторыя
некаторыя праблемныя аспекты, моманты. Тым не менш, я думаю, наша сустрэча не апошняя. Таму дзякуй за гаворку. Яшчэ раз хачу пажадаць вам плёну, у вашай асобе павіншаваць і вашых калег і супрацоўнікаў БДУ з юбілеем. Ну і я хачу нашым слухачам нагадаць, што сёння госцяй дыялогу пра культуру была загадчык кафедры тэлебачання і радыёвяшчання факультэта журналістыкі БДУ, кандыдат філалагічных навук, дацэнт Алеся Кузьмінава. Дзякуй, сябры, за тое, што вы нас слухалі. Дыялогі пра культуру завершаны. З вамі былі гукарэжысёр Ларыса Мараева, я вядучы Владзімир Трапянок. Шчасліва.